Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брэшцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра чорны замак Альшанскі. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. У снежні 24-го на экраны беларускіх кінатэатраў выйшаў мастацкі фільм «Чорны замак». Што вы думаеце пра гэту карціну? Хачу сказаць, што паглядзеў яе, знаёмся на прэм'еры, быў 12 снежня 24 году, і мне фільм у цэлым спадабаўся. Ёсць, канешне, моманты, якія, я бы сказаў, так спрэчныя, але ў цэлым спадабаўся. Спадабаўся чым? Па-першае, трэба сказаць, што ёсць беларуская гістарычная аснова ў гэтым фільме. Спалучэнне вось гэтай гісторыі беларускай і сучаснасці. І спалучэнне не толькі на ўзроўні такіх вобразаў, але на ўзроўні каштоўнасцяў, што ў старажытнасці у 16 стагоддзі гонар і годнасць чалавека яны маюць вялікае значэнне і ў 21 стагоддзі, таму што аўтары фільма яны перанеслі дзеянне не ў 20 стагоддзі, як у рамане Караткевіча, таму што Караткевіч проста не жыў у 21 стагоддзі, а ў 21 стагоддзі. І ў 21 стагоддзі гэтыя ж самыя якасці, яны вельмі важныя і яны перамагаюць. Вось мяне гэта зацікавіла, і гэта, мне здаецца, такім важным момантам. Другое, для мяне вельмі важны момант беларуская гісторыка, таму што цэнтры беларускі гісторык, я не ведаю, якія фільмы ёсць яшчэ прысвечаныя гісторыкам, беларускім гісторыкам. Гэта хіба што такі ўпершыню, калі казаць, што цэнтральны вобраз і сучасны вобраз. Фільм створаны на аснове рамана Уладзіміра Караткевіча «Чорны замак Альшанскі». Можаце распавесці, аб чым гэты раман? Раман ён пачынаецца з таго, што два сябры, яны абмяркоўваюць, што у аднаго з іх з'явілася ў калекцыі вельмі цікавая кніга. Гэта кніга такі канвалют. Канвалют гэта пад адной вокладкай некалькі старадрукаў. Па-першае, гэта Слуцкае Евангелле, другое Евангелле Цяпінскае і статут 1588 году. І за гэтай кнігай палююць нейкія злачынцы. У выніку адзін з сяброў гіне, а другі разгадвае таямніцу. Выяўляецца, што эта кніга была знойдзена ў Гальшанах, і ёсць таямніца Гальшанскага замка. Сам замак хочуць разбурыць, але яны ратуюць гэты замак, раскрываюць таямніцу, знаходзяць скарбы, і галоўны герой гэта Антон Косміч, гісторык, чалавек, спецыяліст па рэфармацыі, ён напісаў дысертацыю па 16 стагоддзі, вось Цяпінскі, Скарына, па беларускай біблістыцы, ён знаходзіць яшчэ сваё каханне. І, завяршаецца так вельмі цікава. Гэта дыялог галоўнага героя з Богам у эпілогу. У тым сэнсе, што кожны чалавек у канцы свайго жыцця здасць справаздачу, што ён зрабіў за сваё жыццё. Ён кажа, маё жыццё не прайшло дарэмна, бо калі я паўстану перад Богам, я магу яму нешта сказаць, я магу нешта прынесці. Ты мне даў жыццё, вось я гэта зрабіў. Вельмі цікавы такі раман, з майго гледзяшча. Гэта апошні раман Уладзіміра Караткевіча, прысвечаны ягонай жонцы Валянціне Браніславаўне. Асабіста мне кніжка падабаецца. Што вас найбольш уразіла ў фільме і ў кнізе? Ведаеце, калі казаць пра кнігу і пра фільм, то ў цэнтры там вось гэта вобраз замка, старажытны замак. Калі казаць пра беларускую літаратуру, то дзе мы сустракаем такі вобраз замка? Мы сустракаем яго ў, напрыклад, паэме «Пан Тадеуш» Адама Міцкевіча. Там у цэнтры замак, за яго спрачаюцца вось гэтыя два роды. І ўрэшце-рэшт іхныя прадстаўнікі варагуючых родаў, яны жэняцца. І такі вобраз, што Вялікае княства Літоўскае адродзіцца, калі казаць пра твор Адама Міцкевіча. Зноў жа у Караткевіча гэты замак. Ён разбураецца. Яго атачаюць людзі, якія, імкнуцца схаваць сваё такое цёмнае мінулае. Гісторыя, як бы, усё завяршаецца. І нічога ўжо не будзе добрага. Але ўрэшце рэшт вось смеласць і прынцыповасць аднаго чалавека, вось гэтага гісторыка Антона Косміча, яна прыводзіць да захавання самога замка і да адраджэння цікавасці да гісторыі.
і ў кнізе і ў фільме гэта паказана. І паказана таксама, што зло можа перамагчы толькі часова. Калі ёсць перамога зла, гэта не значыць, што яно перамагло назаўсёды. Вось праз 400 гадоў адбываецца вось гэта адраджэнне. І такім чынам, як і ў Міцкевіча, так і ў Караткевіча, вось адраджэнне замка сімвалізуе адраджэнне Беларусі. Ну, для мяне гэта вось такое асабістае ўражанне, і мне здаецца, што аўтар таксама ўкладваў падобны сэнс. Роля гістарычных раманаў і фільмаў у фармаванні нашых уяўленняў пра гісторыю. Ну, трэба сказаць, што не кожны чалавек, далёка не кожны чалавек, он будзе чытаць навуковыя манаграфіі. Не кожны чалавек нават увогуле будзе чытаць нейкія такія навуковыя працы. А вось гістарычны раман, і тым больш гістарычны фільм глядзець значна большая колькасць людзей. І тут ад пісьменніка патрабуецца, ну, я бы сказаў, гістарычная дакладнасць. Ну, прынамсі, хаця бы не скажэння такой гістарычнай мінуўшчыны. І ў гэтым сэнсе Караткевіч, мне здаецца, ён справіўся са сваёй задачай. І ён паказаў, што вось наша гісторыя, а ён апісвае ў рамане гэты час контррэфармацыі 17 стагоддзя, калі вось гэты магнат Пятро Альшанскі, ён прысабечыў грошы паўстанцаў і на іх крыві ён нажыўся. А то гэтыя грошы не прынеслі яму шчасця. Ягоны род выгас, і краіна заняпала. Але разам з тым аднаўленне вось гэтай справядлівасці яно прыводзіць да зусім новых гарызонтаў. І таму роля гістарычных раманаў, гістарычных фільмаў яшчэ выхаваўчая. Паказвае такую перспектыву і паказвае, што ў гісторыі ёсць свае законы, прычынна-выніковай сувязі. «Чорны замак Альшанскі» Караткевіча ў школьнай праграме. Выйшаў фільм. Ці ёсць небяспека, што школьнікі не будуць чытаць раман? Ну, пэўна небяспека ёсць. Пэўна небяспека заўсёды ёсць. Таму што фільм значна лягчэй паглядзець, чым пачытаць раман ці нават яго праслухаць. Таму што ёсць аўдыёверсія. Але фільм ён створаны на аснове, фактычна па матывах раману. І таму, не чытаўшы кнігу, цяжэй і фільм зразумець, і ён не дасць поўнага ўяўлення. Як па мне, добрыя школьнікі паглядзяць і фільм, і прачытаюць кнігу. У фільме і кнізе ёсць такія словы. Галоўная таямніца беларускай гісторыі схавана ў Евангеллі. Як вы гэта разумееце? А сапраўды Караткевіч так зрабіў, што разгадка таямніцы, ключ ад таямніцы Альшанскага замка, ад скарбаў, дзе яны схаваныя. Ён схаваны ў Евангеллі Цяпінскага, ось у перакладзе Евангелія Цяпінскага. І ён тады выцягвае з гэтых карэнчыкаў, там над літарамі такія кропкі, цэлы вось гэты старажытны такі шыфр. А для мяне гэта абсалютна сімвалічна. У якім сэнсе? Што Евангелие, калі яго чытаць і калі яго расшыфроўваць, яно дасць адказы на пытанні сучаснасці і на пытанні будучыні. Што гэта кніга вечная, што гэта кніга, якая дае адказ у тым ліку і беларусам на нашыя пытанні. «Чорны замак Альшанскі» – адзін з самых вядомых твораў Уладзіміра Караткевіча. Чытач можа заўважыць містычную повязь часу. Для галоўнага літаратурнага героя пошукі скарбаў роду Альшанскіх ператвараюцца ў барацьбу за праўду і справядлівасць. Думка вядомага беларускага пісьменніка, якую ён уклаў у вусны Антона Косміча, няхай стане павучальнай кропкай. Хто не памятае мінулага, хто забывае мінулае, асуджаны зноў перажыць яго безліч разоў. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брест 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!